Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння праходзім далей Legacy of Kain. Мы 10 блізка да канца гульні. Па падзеях у нас. Самая легендарная бойка гэтага сусвета ўжо адбылася на папярэднім стрыме. І я думаў, што на ёй, у прынцыпе, гульня і скончыцца. Гульня на гэтым не скончылася, яна працягваецца далей. Гісторыя ідзе, мы прыйшлі з-за нашага героя Разіэля, прыйшлі да Янаса Одрина, абудзілі яго, і ён, замест таго, каб даць нам адказы на ўсе пытанні, якія ў нас накапіліся, ён замест гэтага паслаў нас у цытадэль, у якой Каін ужо быў. І сказаў, што адказы мы тут знойдзем. Вітаю, Рыгана. Адказы ці знойдзем мы ў гэтай крэпасці ці не, невядома. Таму ёсць толькі адзіны варыянт. Вось не любяць персанажаў гэтай гісторыі увогуле размаўляць як нармальныя людзі. Яны такія... У цябе ёсць пытанне? Слухай, давай пойдзем, карацей, усе гэтую старажытную крэпасць. У яе ты прыпрэшся, і там, магчыма, ты знойдзеш адказы на твае пытанні. Магчыма. Я не ўпэўнены. Магчыма, не знойдзеш. Але там нешта будзе. Вось табе адказ. І ты прыходзіш туды, а там ні халеры няма. І там ляжыць падказка, што трэба пайсці яшчэ кудысьці. А ёмаю. Трэба пайсці яшчэ куды-небудзь і атрымаць адказы ў іншым месцы. Вось. Пры гэтым сам Разіэль у нас ужо малайчынка такі перамог Каіна, атрымаў сэрца гэтае, абудзіў Янаса Одрина, якога яму гаварылі не абуджаць. У выніку атрымліваецца, альбому яны ўсё дрэнна зрабілі. Ну, скажем так, адчуванне такое, што надурылі нашага Разіэля. І мы зараз з вялікай памылкай тут сядзім. Яны будуць скончвацца альбо не сёння? Што калі гэтыя ворагі бясконца, это проста час марную. Ось там той вораг якраз. Вітаю. Ой, да ёмаю, іх тут сварвося. Што цікава, у гэтай крэпасці мы былі за Каіна. Былі 500 гадоў таму, у асноўным даследавалі тады. Татка вампір у Разіэля лох, так што розуму набрацца было няма ад каго. Ну так, ад каго яшчэ вучыцца, правильно? Вось, у гэтай крэпасці Каін быў 500 гадоў таму, потым прыйшоў пазней, ну, ён смог перанесціся ў часе і трапіць у бягучы час. Вось, тут даволі часта бывае такое, што персанажы скочаць паміж таймлайн, ну, не таймлайнамі нават, а гэтым самым, проста ў часе. Гэта даволі нармальна для гэтага сусвета. Ёсць магія на той, каб па часе перасоўвацца. А ёмаю, гэтыя дэманы павылазілі і тут. Што цікава, амаль ужо не першую гульню, пад канец гульні, калі нейкі катаклізм адбываецца, гэтыя дэманы з'яўляюцца нават у свеце памёрлых. Гэта даволі дзіўна. Я не ўпэўнены, што нам яго патрэбна перамагаць, але давайте пераможам. Ось. Гэтыя пачваркі, як я разумею, гэта насамрэч сляды гэтага самага. Яны ўсё ж такі, гэта неяк звязана з тымі пачварамі, якіх схавалі вампіры першародныя, магчыма. Гэта адзінае тлумачэнне, хто гэта такі ўвогуле, таму што яны ўсё з'яўляюцца і з'яўляюцца. Вось гэта як дэманы такія выглядаюць, альбо нешта падобнае. Да і е-мое. Да я націскаю хіленне. Ну, похилился. Ёсць. Можна прыласка з яго душу забраць? Не? Сёння нельга. Ну ладно. Ці рабіў я сёння у цілтары пост? Не, забыўся. Вось зараз зразумеў, што забыўся. Зараз я яго зраблю. Натуральна, зараз. Мне падавалася, што зрабіў, але я ў гэты момант перарабляў захопы і нешта мне з галавы вылецела. Угу. Зараз раблю. Правда. Так. Пишу пост.
вот сцену пакуль переключыць, пакуль я гэтым займаюся. І трэба ж знайсці нейкі малюнак для поста, правильно? Ідзем Legacy of Kain Defiance і шукаем нейкі афіцыйны промо-матэрыял. Вось у нас ёсць Каіна, я ўжо закідваў такога. Дзесьці я бачыў Разіэлі асабіста, даволі прыгожы арт. Таксама афіцыйны. Гэта пашырэнне. Ну, добра, тады вось гэты возьмем. Старую вокладку. Добра, ёсць. Вяртаемся ў гульню. Цудоўна. Паехалі далей. Па гісторыі. Пачакайце-ка, а чаму гэта? Это значыць, што мы кагосьці не перамаглі тут. Няўжо патрэбна паміж суседамі працоўвацца? Так, ўсё ў гэтым і справа. Дык вось. Так-то наш Разіэль цудоўны. Ён ужо, у прынцыпе, без Каіна. Каіна, я шчыра не ўпэўнены, што ён забіў Каіна. Мне падаецца, ён яго кудысьці выкінуў па выглядзе ў нейкі партал. Так што я думаю, што ён усё яшчэ жывы, але ў гэты момант ён, нагадваю, ён вырваў яму сэрца. Сэрца Цемры, якое, гэта сэрца, якое калісьці вырвалі з Януса Одрына, вось гэта самы больш за ўсё момант мяне трошкі блытае, таму што істота, якая, нашчадак, скажам так, які зрабіў увогуле, стварыў Каіна, як ён сцвярджае ў гэты момант, я не разумею больш за ўсё. Ён зрабіў яго з сэрца Цемры. Сэрца Цемры калісьці належала вось Янусу Одрыну. І атрымліваецца, што як бы Каін, ён штучна створаная істота. Я думаю, што як ён тады нарадзіўся? Вось у мяне шмат пытанняў да гэтага моманту стварэння яго. Гэта хлопчик не збіраецца паміраць, не? Оп, ёсць. Блін, яшчэ вылазіць. Там шмат чаго адбылося ў нас у папярэднім стрыме. Мы забілі свайго брата, Тірэля, які адзін з вампіраў быў. Мы, атрымліваецца, перамаглі Каіна, выдралі ў яго сэрца і, карацей, выкінулі яго невядома куды. Вось, і наверх яшчэ гэтага у нас, атрымліваецца, мы ажывілі Януса Одрына, якога Каін гаварыў не ажыўляць. Так гэтым Каін пытаў гэта зрабіць не таму, што ён ведаў, дзе сэрца знаходзіцца. Ён не ведаў, дзе гэтае сэрца знаходзіцца. Яго проста бянтэжыла, каб Янус Одрын не ажыў. Вось там такая праблема. І гэта яшчэ больш пужае, таму што, я думаю, што у Каіна асноўная матывацыя якраз такі ў тым, каб яго не забілі. Каб ажывіць Януса. Вітаю, Тимон. Шмат пытанняў. Што ж там такое пабачыў Каін у сваім прадбачанні? З-за чаго ён вырашыў, што гэта дрэнная ідэя? Што яны не паміраюць? Оп, душу яго заберем. Эй, хлопчик. Не? Ёсць. Зараз выпусцілі нарэшце. Цікава, што яшчэ, таксама яшчэ. Мы гэтую тэрыторыю ўжо чысцілі. Тут не толькі павінна быць штосьці нават. Давайте возьмем, можа, іншы Soul River, з гэтым не настолькі эфектыўна атрымліваецца, а то вогненны ён вельмі моцна, калі максімальна ўжо разагнаны, ён агнём пачынае біць іх. Вельмі карысная рэч.
Ну, ты будешь добивать его, не? Есть. І гэта ёсць, і зараз разогнали Соларівер. Ось, він почав огнем бить. Ёсць. Это вось гэтае месца, про якое говорил Янус, я так разумею. Ён сказал, что дзесьці ўнізе ёсць святыня іх. Ну. Эй. Ну, сэнсе я не могу дотягнуться до его. А можна, калі ласка, бить его? Дякую. Зель, у тебя не будет комментария никакого, не? Не будет. О, гэта вось тое, што нам ключыкі даўно Яна Содерны сюды падыходзіць. Ок. І што тут схавалі такое? Зноў вада. Вада ўтрымлівае вампіраў. Усіх акрамя Разіэля, то бок звычайны вампіры, як, ну, адносна звычайны, як Каін, яны сюды трапіць не долююць. Не атрымліваецца. Так, ладно. Берем. Оп. Дзякуючы Соларіверу зямлі мы можем пробівацца. А яны ж атрымоўваюцца матуля Каіна, бо літаральна плоць ад плоці. Ну, тэхнічна так атрымліваецца. Нікуды Каін ад гэтага не падзенецца зараз. Тут толькі у іх адно сэрца на дваіх. У іх з Янасам Одрынам у Каіна на дваіх у іх адно сэрца, а з Разіэлем у іх на дваіх адзін мозг. The circle of life and death. And I am beginning to think the vampires committed suicide only to escape your voice. Do not forego my favor with your impertinence, Raziel. You have finally fulfilled your purpose. I am pleased. What are you trying to obliterate here, then? What is it about me that has you so afraid? Your fate is trivial, Raziel. It was Kain's destiny that mattered all along. Няўжо? Зараз я спрабую зразумець. Мы-то просто нават не ўпэўнены, хто ж нас там чэмпіён каго. Ну, хто чэмпіён каго для гэтай пачвары не важна. Карцей, то я зараз скутенька прабягуся. Паміж Каін... Зараз пакуль ён размаўляе. Мы трапілі сюды проста ўніз, пралезлі, так? І тут пачвара нас сустрэла тэнтаклівая, якая з'яўляецца богам гэтага сусвета. Ну, не ў сэнсе стваральніка, а якому пакланяліся першабытныя вампіры. Вось. І у пэўны канфлікт паміж Кайнам і Разіэлем у тым, што там было две групоўкі, першабытныя вампіры і іх ворагі, я не памятаю, як яны іх лічаць. І першабытныя вампіры выгналі гэтых сваіх ворагаў з гэтага сусвету. Каін і Разіэль, па ідэі, павінны прароцтва казалі, што з'явіцца чэмпіёны, і чэмпіён у кожнага быў свой. У выніку канфлікт паміж Кайнам і Разіэлем гэта, ну, адлюстроўвае прароцтва. Вось толькі прыкладаць у тым, што пачварка і ўвогуле ўсе, хто паштурхоўвалі, іх не цікавіла, хто з'яўляецца чэмпіёнам каго. Гэта не важна для іх меркавання.
Таму што для іх важна было толькі тое, каб канкрэтна Каін памёр. Усе лініі часу вялі да таго, каб Каін памёр. І мы тэхнічна гэта і зрабілі, то бок мы зрабілі тое, што жадалі злачынцы. Forge. Perhaps the Reaver would loosen his grip. Я так разумею, можна... Тут ёсць нейкая кузня. Яно спрабую захапіць яе. Бачыце? Вочкі гэтыя. Тентаклі і вочкі навокал. А што з кузняй не так? Добра. Там зверху ёсць сімбалі, таму мы, ў прынцыпе, можам скарыстацца гэтымі сімбалямі і адпаведныя Soul-River'ы уваткнуць туды. Так, это Soul-River зямлі. Так? Я яго тут павінен выкарыстаць, не? Я думал, там... Ага, окей. А, там засвяціліся толькі два. Вось яны знікли. Святло і цемра, зразумеў. Ударыць гэтага хлопца. Вызваліць кузню. Выкарыстоўваем цемру. Ёсць. І выкарыстоўваем святло. Ён усё глыбей зацягвае гэтую кузню. Да не чмурэў, а? Можа вернеш назад, а? Нешта яшчэ пачынялася. Я так разумею, гэта будзе са ускладненнем... О, земляны. Добра. Навошта ты тут? І тут дзюрка нейкая. Нехто падглядаць будзе. Ага. Зразумеў. І гэта мой выхад будзе, так? Альбо не. Так, это будзе выхад. Добра, скочым уніз. Зараз з'явілася агонь і вода. Раз земляны Soul-River, зараз тут повно выберемся наверх і активуем гэта. Гэта нейкая кузня душ, як ён назваў гэтае месца. Толькі нам яно нічога не гаворыць. Можа, зноў жа мануал трэба было чытаць, каб зразумець. Вось огненный. Ну, па гуку пад Шварца не падабаецца, значыць мы добрую справу робім. Я спадзяюся, гэта не хлусня. Можа, ён гэтага і жадае, каб мы зрабілі. Зноў жа, я навіжу бачыць будучыню. Чвары гэтыя. Так, давайте адразу праплануем, як мы будем выбірацца. Перед тем, як мы пачнем. О, там невеличкое место нейкое ёсць. Дайте-ка зазірну. Тут же тут было нейкое, як место заплыць, нешта такое. Альбо мне падалося. Ну ладно. Так, падалося. Не бачу больше. Не думаў, што душы трэба каваць. Ну, а яны з гэтага самага душ меч выкавалі. Soul-River, ён жа меч. Ну ладно, я халеры глядаю, як яны ўвогуле Soul-River зрабілі. А, я, блин, не тое браў. Так, ось он уводны. Дзе там наш выхад? Гульня. Ось он. Зараз спрабую пролезці полностью на выхад, зразумець. Может быть, яшчэ просто зроблена з душ фанатаў Iron Maiden і, карацей, яны дастаткова металёвыя, каб з іх можна было мячы каваць. Як табе такая версія?
Так. Берем каменный. Бьем. И сверху у нас будет поветранный и земляный. Так. Одразу меняем на водный. В общем, водный. Soul River. Ні холєри не бачу. Ну, докладно, що не з душреперів, бо з їх пістолети будуть. Ось, ось. Так, а зараз кам'янний знову. Так. Поспеть усё. Ёсть. Выбираемся. У нас зараз каменный якраз у руках. Чудовно. И остается только поветранное. Ось он. Я не поспел, альбо... Не, пытается отрымалось. Я ж подивлюся, я ж гульню не зламав. Так, звичайно я люблю. Давайте скокнем вниз. Он просто хук выдал, а быццам бы у низе эффект не применился. Ты кто? Риэль? Yet I am much more than I was. The veil is lifted from my sight. My spirit, united with the souls of my predecessors, is drawn here now for the final baptism of the blade. To restore balance, the sword must be rendered pure by spirit. Release me, Raziel. The Soul Reaver has the power. Release us all. For this we were called. А не трендите она? You have done well, Raziel. But there is one more trial for you to bear. You must unite what has been set asunder. Only then will the Scion of Balance be armed for his true endeavor. Only then. The Reaver now blazed with purifying flame. But far from being enlightened, I found myself entangled in an even greater web of mysteries. What had Janos expected me to learn? And what of Ariel's cryptic message? If the sword was endowed for the Scion of Balance, for Cain, and he was now dead, what hope remained? I needed to find Janos, and soon. I dreaded to think what these ominous rumblings might portend. Ні холєри не зрозуміло. І Розелі розуміє ще менше, що ми. Карацей. Зараз самого Розеля бентежить. З'явилося, у нас те саме. Як він? Soul River зараз став ще мацній. Бачите, його навіть символ змінився справа унизі. Крутий став, так? Вось. Soul River зараз атрымаў душы да гэтай кузні. Збіраліся душы, як сказала Аріэль, збіраліся душы былых ахоўнікаў. Ну, давай. Ну, что такое? Блин. Вось, душы былых ахоўнікаў балансу збіраюцца і патрэбна, ну там, для паляпшэння клінка трэба было, каб душа, скажем так, Анны і Аріэль, пардон, не Анны, трапіла у Soul River. Вось, яны па тыпу ачысцяць гэты рэзор. Але херня ж нейкая. Пры гэтым мы сюды прыйшлі толькі таму, што нам сказаў Янос, таму што тут мы можам знайсці адказы на пытанні. Але якія нахрен пытанні мы... Што ў нас за... Пра якія пытанні думаў Янос, калі ён нас сюды адправіў? Бо гэта не мае пытанні. І нават і не рызеріўскія.
Нас усё яшчэ, мне падаецца, проста вядуць і разводзіць як лоха. Потому что мы клинок гэты очищали. Что за хер адбываецца тут? Пачвара ў гэтых больш стала. Херня. Ну, клинок значна мацней стаў. Мы зараз б'емся як леў. Цікаво, што будзе, калі мы яго поўнасцю настакуем. Это реально з одного удара яны паміраюць? У нас анімацыя паглынання душ зараз даўжэй, чым забойства ворага. Ідзем назад да Янаса. Ау, ударили. Ау. Так. Янус павінен быць там зверху. Там, ну, мы зараз вяртаемся назад літаральна. Калі ён не збег кудысьці, невядома куды. Янус, у нас пытанне. Якога хера? Што мы тут робім? А я магу літаральна туды? Не, там няма нічого. Ладно, шкада. Янас, у нас пытанняў яшчэ больш, чым было. Што мы зрабілі ўвогуле, навошта? Janos, what is this? The binding is failing. All is lost. We had arrived at that cataclysmic moment when a younger Cain faced his fateful dilemma as Balan's guardian. Choosing self-preservation over sacrifice, he doomed the pillars to eternal ruin. Raziel, there may yet be hope. There is one who will be called. You must seek the Scion of Balance. Dear God! Raziel, we meet again. You have played your part flawlessly. Так, давайте для тых, хто не разумее зараз, што адбылося. Мы прыйшлі да Янаса Одрина у момант да таго, як Каін, яшчэ скажем так, таймлайн ж пераблытаная, так? Каін, якога мы не выгналі з гэтага сусвета, там нешта яму сэрца вырвалі, а той Каін яшчэ, які быў з першай часткі гульні, так разумею. Калі перад ім паўстала пытанне, ці захаваць сваё жыццё і, ну, як гэта,
такім чынам зламаць гэтыя слупы, альбо забіць самога сябе, і ў прынцыпе там таксама дрэнны выхад атрымліваецца для сусвета. Ўсё дрэнна для сусвета ў любым выпадку, што б Каін там не зрабіў. І атрымліваецца так, што літаральна перад гэтым момантам мы атрымалі перамаглі Каіна, які спрабаваў выправіць увесь гэты сусвет, ужо больш стары, скажем так, Каін, яго старая версія. І мы таксама яшчэ здабылі сабе палепшаны Soul River. Янас нас адправіў уніз туды палепшыць Soul River спецыяльна. Ён не ўпэўнены, я не ўпэўнены, ён ведаў пра тое, што адбудзецца, ведаў ли будучыню. Мне гэта невядома. Магчыма, ён рабіў свае высноў базуясь на тым, што ён ведаў дагэтуль. А карацей, Янас, як толькі слупы разваліліся, гэта значыць, што хутчэй за ўсё пачвары з-за, не ведаю, з іншага сусвета, вось гэтыя, можа быць, вось гэты зялёны свет у вачах, святло гэтае, яно неяк звязана якраз такі з пачварамі з іншага, сусвету, якіх выкінулі адсюль. Я не ўпэўнены. Зараз зялёны сусвет для мяне самая найвялікая загадка, бо я думаю дагэтуль, што гэта зялёная, што гэта тэнтаклівая пачвара, але хутчэй за ўсё не. Халера ж ведае што, але толькі што нешта трапіла ўнутр Янаса, і гэтае нешта яшчэ трапляла нават унутр Разіэля, калі ён перамагаў Каіна, і ўнутр яшчэ вось гэтых ворагаў, якія нам перашкаджалі. It is gratifying to attain both freedom and vengeance in a single stroke. No, you cannot. This one is strong, good. My next move requires a more durable host. Mortals are such fragile vessels. Willing or not, you have provided the instrument of our victory. I wouldn't celebrate just yet. You pathetic creature. You haven't got a clue. The seduction of the Circle and possession of Mortanius, Ariel's murder, the corruption and collapse of the Pillars, all orchestrated as a prelude to this moment. We sought an incorruptible vessel, and you provided one. We required the blood of our ancient enemy, and you delivered Janos Audron, having first been lured to the heart of darkness. Best of all, you murdered the Scion of Balance to get it. We've already won. Это літаральна, я выбачаюся, прерваў. Гэта літаральна, як я разумею, яны гавораць о сабе ў множным ліку, і плюс яшчэ гавораць, гэта рэальна пачвары, з якіх выгналі першародныя вампіры. То бок вось гэтае зялёнае святло, якое там узнікала ў некаторых персанажаў, і розныя ўвогуле, як яны кажуць, усе падзеі галоўныя канкрэтна кіраваліся імі. І атрымліваецца ў мяне пытанне, бачыце, якая справа? Бог вось гэты тэнтаклівы, вось ён тэнтаклівае басство, якое мы разабраліся, мы яго не любім, так? Нам ён не падабаецца. Дык вось гэтае басство было якраз такі супраць гэтых пачвар, якіх выгналі. Яны ўвогуле, скажем так, галоўны канфлікт паміж старажытнымі вампірамі і вось гэтымі істотамі, якіх выгналі, толькі ў тым, што старажытныя вампіры пачалі пакланяцца гэтаму басству тэнтакліваму. А гэтым хлопцам не спадабалася, яны не ждалі гэтага. І ў выніку на гэтым, і пры гэтым яны пачалі старажытныя вампіры забіваць неверуючых, скажем так. Ось. І на гэтым як бы пабудаваўся ўвесь канфлікт, і ў выніку іх выгналі ўвогуле з іх жа сусвету ў іншае вымярэнне, адкуль яны, вось, атрымліваецца, планавалі сваё вяртанне. Я так разумею. Raziel, you must not allow them to carry out their plan. Kill me, and you end it now. Suicidal like the rest of them. Know your place, Raziel. The true hero plays his role and then steps aside. You deluded ghoul. Do you so wish to die a martyr for the vampire's lost cause? You're not leaving this chamber. I will destroy Janos if I have to. Very well, then. I'll indulge you. Окей, босс-файт з Яносом. Это у нас палепшаны гэты Soul River.
яны шукалі нейкае цела, яны яшчэ ж каб трапіць у гэту сусед, ім патрэбна было усяліцца ў кагосьці, хто можа вытрымаць, скажем так, іх унутры сябе. Я не ведаю, чаму іх, ну, і множным ліку, таму што яны так сябе называюць просто. Ніякае тлумачэння іншага няма. Ау. А мы яму сэрцайка аддалі. Дык вось справа ў тым, што ў гэтым, я так разумею, і была задумка. Нешта не тое, мне не працуе. А чаму ў мяне не працуе атакі? О, першая атака, якая спрацавала ўвогуле. А ё-моё. Ау. Ау. Да і я трошки не разумею моманта, калі можна атакаваць, калі не. Калі ён крыламі закрываецца, гэта дакладна не тое. Але ён можа не закрывацца крыламі, каб не атрымаць пашкоджанне. Ау. Можа мне патрэбны іншы Soul River? Soul River святла, напрыклад. Не. Вогнены? Не. Падказак пакуль я не бачыў. Шэдзь усё гэту бойку я прайграю, бо ў мяне няма магчымасці вярнуцца без здароўя. Вось зараз я жыву па гуку, я прабіваў яго, але пашкоджання не бачу. Вельмі дзіўна. Прабіваю, але нешта там смешнае. Можа мне патрэбна абавязкова гэты Soul River выкарыстоўваць? Палепшаны. Але навошта тады Яна Содрин нас адпраўляў туды ўніз, каб палепшыць Soul River? Таму што зараз ён неблага змагаецца з ім. Ау. Ау. Што? А, окей, нас забіла. Мы не можам трапіць у свет памёрлых, мы павінны ў свеце жывых яго перамагчы. А не, пачакайце-ка. Ну добра, ладно. Як дзіўна. Ось, сэрца карацей было неабходна. Для таго, каб ну, ім патрэбна было цела Яна Содрина. Вось, працуючае. І пры гэтым ідэальны для іх варыянт быў якраз такі, каб пры гэтым забілі Каіна. То бок мы адначасова зрабілі дзве карысныя рэчы для гэтых хлопцаў. Гэта пазбавілі ад... Блин. Пазбавіліся ад Каіна і далі цела яшчэ. Толькі вось усё роўна я пакуль іх махінацыю не да канца разумею. Ну, мэты, скажем так. Сродкі пакуль я зразумеў. Ды я ж ухіляўся. Ды і чаму ён трапляе ў мяне? Не павінен жа. Ось гэта такая так само момента не разумею. Ён час часу падскокавае і проста ў паветры вісіць. А, я магу збіць іх? Добра. Калі ён узлятае ў паветра, я магу з ім змагацца. Не заўсёды магу. Блин, я реально не вельмі бачу, у чым розніца яго атак. Нават калі ён уверх ускоквае, час часу ён робіць... Ну, ён у паветры можа зрабіць 3 магчымыя атакі. Гэта выбух, вось гэты ветер і рывок да мяне. Калі ён рывок да мяне робіць, то я не магу з ім нічого зрабіць. Гэта насамрэч памылка, я павінен ухіляцца ў гэты момант. І тое не заўсёды гэта працуе. Неяк дзіўна пакацець.
Понимаю. Ау. Так, пробиваем. Давай, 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 давай. Амаль перемогли. У меня не бясконца нажали гэта моя моц. Так, у меня амаль стрэлаў гэтых не засталося. Ау. Ау. Ну, отшапися. Ну, я ж амаль перемог. Давай, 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 поднимайся. Есть. Перемогли. Raziel, finish it before he returns. А ё-моё. You should have listened to me. Now it is finished, and thus a new epic has its beginning. Што ён у выніку зрабіў з Разіэлем? Разіэль зноў выкінуў Do свет you памёрлых? see? However far you stray, you will always return to me. Surrender, Raziel. Never! Your efforts are wasted, Raziel. That weapon you bear, however endowed, remains only a wraith blade. It cannot touch me. I will not be your prisoner. You have no choice. Your task is fulfilled. Cain has been cleared from the board, and this chamber made ready for my more malleable servants. There is nothing more for you to do. I refuse to bend my will. It has always been my will you satisfy, never your own. You parasitic fraud. You're forced to imprison me because I possess free will. You possess nothing. As you are undying, your soul cannot be returned to the wheel. But it may console you to abide here in eternity with me. Mobius, my good servant, I call you to the place of our first meeting. Return to me here. Мёбіус зараз вернется. Блин. I awoke to find myself in a shadowy realm. A disquieting stillness lay where my heart had been, the heart that had belonged to Janus Audrun all along. How was it possible that I still lived? You are still very full, Vampire. That will go first. This realm will render you hideous. You will go mad. I will not know it. What is this place? Do you not think of this place every day, vampire? Or are we truly forgotten? This is the exile into which we were driven. But soon now, soon we will be free. We will be free.
Што гэта нахрен, я ўвогуле не разумею. Ну, Кайн жывы, адно добра. Вітаю, Зянон, ці буду я праходзіць Kingdom Come? Пра другую частку гаворкам, так? Я не прайшоў першыя, я жадаў бы прайсці поўнасцю першы і потым прайсці бы другі, але ж гэта столькі шмат часу, што я пакуль не гатовы. Я думаю, што я адкладу на потым, то бок я не буду спяшацца нікуды. Ось, таму што і так хапае чаго, і ў бліжэйшы час, я думаю, у мяне вялікая РПГ будзе, я дыскалізіум з таго, што перакладам займаюся, то буду хутчэй за ўсё на яе канцэнтравацца. Таму хутчэй буду, але значна пазней. Давайте по падзеях. Атрымліваецца, Разіэля выкінулі у бездань зноў да пачваркі гэтай тэнтаклевай. Не ведаю, якая яго назва, і гэта не вельмі важна, з-за якога пасварыліся першародныя. Я не магу зразумець, гэтая пачвара, яна на чыім баку яна? Я думаю, што яна і ёсць тое баство, якому пакланяліся першародныя вампіры, але па выглядзе таго, што яна таксама была зацікаўлена ў забойстве Каіна. Тады атрымліваецца, што яна ўсё ж такі на баку гэтых, хто прыходзіць, уварваўся ў сусвет, альбо што? Хто, з кім ваюе, я не магу зразумець. Зараз яшчэ новае пытанне. Каін толькі што трапіў, яго выкінуў Разіэль кудысьці ў партал там нейкі, так, і вырваў яму сэрца. Куды Каіна закінула зараз, я не ўпэўнены. У загрузкі ўзроўні напісана было, што гэта катакомбы Аверна. Так? І тут ёсць пачвары, якія таксама жадаюць выбрацца на волю. Яны тут уже даўно знаходзяцца. Што за халера, не разумею. З кім зараз Каін размаўляе, не разумею. Але нарэшце, можа быць, нам патлумачыць, што гэта за пачвары, якія ўсе часткі з'яўляліся. Я думаў, яны... кожны раз, калі яны з'яўляліся, я не мог патлумачыць сабе, да каго яны... на чым баку яны. Вось гэтыя, з якімі зараз змагаемся. Я так разумею, што гэта ты, якія зараз спрабуюць адсюль вырвацца. Ўжо ў Каіна сэрца, якое зараз вырвана, тут трошкі складаненька ўсё. А ё-моё. Каіна было запасное. Гэта бы шмат чаго патлумачыла. На жаль, я не ведаю, дзе ён яго хаваў, гэта запасное, акрамя як трошкі прыйшлося пазбавіцца мазгоў для гэтага. Таму што Каін рабіў тое, што жадаў Мёбіус, яго жа вораг. І літаральна рабіў Мёбіус такі: пайдзі туды, і Каін такі: ну добра, ты мой вораг, я цябе жадаю забіць, але я пайду туды, куды ты мне скажаш. Ты же вядомы тым, што ты падманваеш усіх. Я буду рабіць, як так ты жадаеш. Ты ж нармальны хлопец, правильно? Ты ж мне херні не парэкамендуеш. І вось дзе Каін апынуўся у выніку. Тут можа вызначыцца зараз, што насамрэч Мёбіус агентура і... карацей, Мёбіус агентура, і насамрэч увесь гэты час дапамагаў Каіну. Спецыяльна яго накіроўваў так, абы яго шлях выйшаў туды, куды патрэбна. Ну, ён там таймлорд... Блін, тут усе таймлорды. Усе, пачаліся скочуць, ламаюць таймлайны, вось гэта ўсё, увогуле без праблемаў. А крыві я нібы не атрымаю ніадкуль, не? Я так разумею, што ў гэтых крыві няма. Таму што нешта не атрымліваю. Зноў жа гэта як вортекс, як партал кудысьці. Давайте крыві заберем. Strongly drawn, compelled even, not to linger here, but to go to the vampire citadel. Каін нешта цягне ў вампірскую цытадэль. Вампірская цытадэль — гэта там, дзе зараз Разіэль. І атрымліваецца, Каін можа зараз прайсці тым жа шляхам, якім шоў Разіэль зараз. Ну, каб вярнуцца да яго проста. Ну, Каін. Оп, дзякуй.
амаль выпаўзлі. Гэта месца, дзе мы змагаліся з Ірэлем. Адным з старажытных вампіраў. Што цікава, з пункта гледжання Каіна атрымліваецца. Цірэль, гэта адзін з тых вампіраў... Не, пачакайце-ка. А Цірэля падняў Каін? Падняў, так. Атрымліваецца, Каін падняў і Цірэля, і Разіэля. Так што тэхнічна ён, ну, адзін з яго паслядоўнікаў памёр ад рукі іншага. Толькі Каін пра гэта ні халера не ведае. Это мы гульцы ведаем. Атуліна. Гэта самая прасторавая атуліна. Атуліна прасторы часу. Вітаю, суполцы, Unnamed One. Вітаю тебе, суполцы. Дык вось. Калі атрымліваецца для Каіна гэта гісторыя з такога боку, і ён можа быць, жадае прыйсці у крэпасць вампіраў літаральна па двух прычынах. Два тлумачэння я магу толькі зразумець. Таму што ён адчувае сваё сэрца, дзе яно знаходзіцца. Гэта адно з тлумачэнняў. А другое, гэта адчуванне Разіэля, дзе знаходзіцца Разіэль. Нешта такое. Гэта адзінае мае тлумачэнне. Ды што ж ты будзеш рабіць такі хуткі? І крыві ў іх няма. Блін, складана быць вампірам. Астатнія яшчэ жывыя па логіцы, так? Сэрца цягне туды. Сэрца цягне туды. Астатнія жывы... Не, у гэты момант часа яны нават не паднятыя Кайнам. Калі тэхнічна глядзець вось, ну, канкрэтна ў гэты момант часу, Кайн яшчэ не падняў ніводнага брата Разіэля. І Разіэль так-то яшчэ ляжыць у грабніцы сваёй і нічога, ну, з ім усё ў парадку. Трэцяе тлумачэнне, так. Яму літаральна больш нічога рабіць. Ну, гэта насамрэч, гэта можа быць тлумачэнне. Трэцяе тлумачэнне было проста так сюжэт патрэбна. Патрэбна было прывесці Кайна куды, якім-небудзь чынам туды. Я думаю, што гэта насамрэч галоўная тэма, таму што хутчэй за ўсё лакацый новых у іх ужо няма, ім патрэбна перавыкарыстоўваць тыя, што былі, а ганяць па тых месцах, у якіх мы ўжо па 3-4 разы былі, яны вырашылі, што ну його нахуй. Ау. Тут яшчэ месца такое, мясцовасць не такая незручная, камеры няма дзе стаць. Гэтыя хлопцы хуткія, яны тэлепартуюцца і хаваюцца лёгка. Ну? І б'юць без папярэджвання. Ды пф. Так, ёсць яшчэ дзе-небудзь кроў? Крыві няма нідзе. У яго будзе каментар наконт гэтага, не? Не, не будзе, на жаль. Мурал гэта не патлумачыць. Таму што гэты мурал важны, ён тлумачыць з боку гледжання вось гэтых выгнаных істот. Гісторыю. І пра чэмпіёна там указана. Чэмпіёна з іх боку. Угу. Вярнуліся наверх. Ну, ў прынцыпе, тут Каіну так-то і няма чаго рабіць. А ёмаю. Я забываюся яшчэ трошкі, што у яго тэлекінез ёсць. Вельмі зручная рэч. Блін, яшчэ выбеглі. Трошки крыві. Дзякуй вялікі. Атрымліваецца, Турэль не паміраў? Ён, Турэль зараз... Усё складана, карацей. Турэль памёр. О, я нават магу карыстацца гэтымі платформамі. Просто яны нахрен не патрэбны, хутчэй за ўсё. Ну там нічога не чакае Кайна. Давайте праверым на усялякі выпадак.
Мне просто цікава. Турэль атрымліваецца. Зараз ён ляжыць у... Адначасова ён ляжыць у грабу сваём. І адначасова ён забыў забіты Разіэлем. Ужо праз шмат гадоў пасля таго, як ён стаў вампірам. Гэта быў увогуле самы канфліктны момант для мяне. Таму што, як я зразумеў, Каін падняў сваіх там генералаў пасля таго, як ён разбурыў слупы. То бок, гэта павінна адбыцца ў будучыні. Але якім чынам, і гэта ў мяне пытанне было яшчэ, калі мы забівалі Турэля, якім чынам ён апынуўся ў гэтым часе і ўвогуле памятае пра той, як выкінулі гэтага Разіэля. Ну, бездань. У сэнсе, Турэль не паміраў? У сэнсе, не ад рукі Разіэля. Ну, ён паміраў, ён памёр быў чалавекам, потым стаў вампірам, і потым, пакуль быў вампірам, ён быў, муціраваў там у кажана, карацей, і яго Разіэль потым забіў. Толькі нейкім чынам ён яшчэ паспеў вярнуцца у мінулае. Гэта ўвогуле для мяне незразумела. Цікава, ці Вікі нешта расказвае пра гэта. Ладно, ляцем у гэтую крэпасць. Мы павінны там пабачыць адразу на ўваходзе Разіэля. Вось літаральна тут быў босс-файт. I knew what ominous hour this was in Nosgoth's history. For here was the event that had shaped my entire existence. I had cast my fate, refusing the sacrifice, damning the pillars, and founding my doomed empire upon their ruins. I would raise the Salafan priests to be my closest Ось, на говорить у lieutenants, будучні, and то would він one тільки day зробить cast гэта. the strongest Генералу of свій them, зробить. my servant Raziel, into the abyss, dealing one last hand to play against fate. But in the end, had it made any difference? Had I misread the signs, as Mobius told me, in my arrogance, had I missed my cast at destiny? Ну, ось Каін зараз сумніваецца, што ў яго хоць штосьці атрымалася. А што тут рабіць Каіну? Насамрэч, у гэтай крэпасці не той, каб шмат чаго ёсць. Глобальна сюжэтных месцаў ёсць толькі адно. Гэта якраз такі вось гэтая святыня ўнізе, да якой мы з Разіэлем зараз пайшлі. Ну, схадзілі і ўжо вярнуліся. І ворагаў няма. Ну вось, да святыні мы дайшлі. Это месца зараз адчынена нават, дзякуючы Разіэлю. Пачакайце, калі гэтай пачвары упэўнены, што Каін памёрлы, а ён не памёрлы, гэта ж дае плюс Каіну. Ён можа зараз рабіць рэчы, якія... Ну, яны ж зараз за ім не сочаць. Калі яны былі ўпэўнены, што ён памёрлы, значыць яны, ну, упэўнены ў тым, што... Ну, у іх нейкі спосаб ёсць быў сачыць за гэтай падзеяй. Таму што ён жа бясконца скоча па часе, і, ну, вельмі складана прасачыць за такой цэлью. Так? Зараз пачварка. Ён увесь час лічыў парадоксам Разіэля, калі насамрэч парадоксам быў Турэль. Ну, гэта ўжо... Тут і так заблытаны сюжэт. Я думаю, што гэта ўжо ўвогуле капітан. Гэта нахрен гэтую цень. Проста пойдзем. Ідзем у гэтую святыню. Бо можа быць, насамрэч ва ўсёй гэтай халеры ёсць толькі адна рэч важная. Ну, там нехта... вось гэты Янас, хто ўселіўся ў Янаса, ён казаў пра тое, што ўвесь гэты час была важна толькі гісторыя Каіна. Разіэль увогуле, ну, як, бескарысны карацей. Разіэль думаў, што ён чэмпіён, альбо нехта, хто там мае лёс, альбо нешта такое. Насамрэч, гэта ў Каіна ёсць лёс. Ну, можа быць, Каін не мае ніякага, ну, кантролю. Ну, як это, лёса свайго, не бескантрольны, мае волю сваю.
На унізе гэта кузня. Кузня ўжо выкарыстана. Хто там унізе? The Hilden are merely an inconvenient consequence. They will be dealt with in time. It is a small price to pay for Kane's death. You're a bit premature. Is there a crack in your omniscience after all, Mobius? First, your omniscience, and now your powers. You're slipping badly. This is not possible. The part of me that staff affected is no longer in its place. But you already knew that, didn't you? I always was considered heartless. And now, Mobius, it is time. To kill me? Again? Your only solution for every problem. Kill. This is not a debate. You see, this time, you have nothing that I want. You think this will matter? I serve one who has power over life and death. Then go to him. I am his obedient, his devoted servant. Soon, all pain will fade, and my master will bring me life once more. Master, my apologies. A momentary oversight. Somehow Kane still lives, and has unexpectedly dispatched me. Make use of your good servant, and go to your master then. I release you to the wheel. Oh, God! Do you see it now? The monster that you served. Is this what you imagined when you worshipped it? No! And in that knowledge, go and feed it. I release you. Your petty actions are irrelevant, Raziel. Mobius was a good servant, but he was of no further use. His long life had run its course. You see, even when you rebel, you are doing my will. Perhaps. But something has changed, hasn't it? You didn't foresee Kane's return. You have both traced your paths along the wheel. This is where the journey ends. You haven't the means to kill either one of us. Ah, but you can be stopped. And you will come to understand how oblivion can be a mercy. You and Kane will spend eternity buried here together, praying for the merciful release of a death that will never come. But I was armed with newfound knowledge, and it burned within me. Redeemer and Destroyer. Mobius had never seen his master until the Soul Reaver purified his sight. Even the ancient vampires had no idea what it was they so righteously worshipped. You must unite what has been set asunder. All the conflict and strife throughout history, all the fear and hatred, served but one purpose: to keep my master's wheel turning. All souls were prisoners, trapped in the pointless round of existence, leading distracted, blunted lives until death returned them, always in ignorance, to the wheel. The coin is still turning. But what hope had there been? One cannot fight the unseen. Only then will the Scion of Balance be armed for his true endeavor. Despair, Raziel. There is no escape. It was then I knew what I had to do.
I alone could end this. Cain, do you so enjoy death? Yes. Raziel. No! Yes. This is how... No! Raziel! The Soul Reaver, pure of all corruption. This is what it is for. This is what I am for. The two become one. Both Soul Reavers together. And the Scion of Balance is healed. And I am not your enemy, not your destroyer. I am, as before, your right hand, your sword. No, Raziel. This can't be the way. And now you will see the true enemy. Raziel. And it was then I saw. So, I am revealed to you at last. What in hell? I am the origin of life, the devourer of death. I am the hub of the wheel, the purifying cycle to which all souls must be drawn. Had I condemned Raziel to this nightmare when I cast him into the abyss? You may ponder the futility of your ambitions as you spend a deathless eternity beneath a mountain of rubble. You and your Soul Reaver will go equally mad as the eons pass. The Citadel of the Apostates will become your living tomb. Your words are heartening. For you would not fear us unless we could truly do you harm. No! You are nothing! False God. This is the end. The final turn of your wheel. Зараз, крыху. Катсцена доўгая была. Атрымліваецца, што я шчыра думаў, што гэта пра ўсе ведаюць, і чамусьці я аб гэтым нават не здумваўся. Насамрэч, ні Мёбіус, ні Каін, ніхто не ведаў, што вось гэтая тэнтаклівая пачвара, насамрэч, той бог, якому яны, скажем так, знаходзіцца ў гэтым сусвеце. Гэта ніхто і нават старажытныя вампіры не ведалі пра гэта. То бок, атрымліваецца, што так-то глобальна тыя, каго выгналі з гэтага сусвета, мелі рацыю. Яны жадалі выгнаць з гэтага сусвета, яны не жадалі пакланяцца Богу, хутчэй за ўсё яны нават бачылі, якім ён насамрэч з'яўляецца. Проста вампіраў падманулі, першародных вампіраў падманулі. І калі іх выкідывалі, вось гэтую расу, яны хутчэй за ўсё спецыяльна далі бессмяротнасць, і зрабілі вампіраў першае пакаленне, не дзеля таго, каб нагадзіць ім, так, нашкодзіць. А спецыяльна, каб не карміць душамі гэтую пачвару. Мне падаецца, што ўвесь сэнс праклёна бессмяротнасці, таму што гэтая пачвара, як я зразумеў, яна называе сябе колам жыцця. Мне падаецца, яна хлусіць наконт таго, што яна вяртае душы назад у жыццё і што ўсё жыццё залежыць ад яе. Мне падаецца, гэта пачвара, яна цалкам проста базуецца, гэта паразіт, які на сусвеце, які бясконца смокча душы і яна проста жрэ іх. Літаральна, яна дае ім, пакланяцца сабе і гэтак далей, і робіць усё так, каб у гэтым свеце заўсёды дастаткова было жыцця. Каін, калі, памятаеце, як першы Soul Reaver пачаўся? Гэтая пачвара накіравала Разіэля супраць Каіна тым, што глядзі,
Каін зараз зрабіў вельмі дрэнна, душы не могуць вярнуцца у кола жыцця, яны не могуць далей працягнуцца. А справа ў тым, што яна проста галодная стала. Яна рэальна галадала з-за таго, што Каін стварыў сваю імперыю вампіраў, якія не паміраюць і душы якіх не адпраўляюцца да яе. Пачвара, гэта месца будзе вашай магілай, Blizzard выняты. Так. Вось, і атрымліваецца Каін зараз, як вы бачылі, атрымліваецца гэта самае. А я магу трапіць і ударыць яго, не? Альбо не сёння. Ось, ёсць. Я не магу прабіць? Не магу. Я павінен нешта зрабіць перад тым, як змагу. О, нарэшце. Зразумеў. Мне асабіста тып можа патрэбна абіраць кожны раз. Ау. Я не магу пераключаць рэжымы Soul River, так што гэта тое, што ёсць. Я не ўпэўнены, мне патрэбна да яго трапіць, альбо што? Не, не оно. Зараз. Ловім момант, калі можна ударыць. Ёсць, адзін схаваўся, другі. Оп. Насамрэч, гэтую пачвару немагчыма было прабіць. Яна была яе немагчыма было прабіць Soul River'ам, немагчыма было атакаваць ніякай зброі, таму што яна хавалася літаральна вось на мяжы гэтага сусвету. І толькі адзіны спосаб, як гэта было зрабіць, гэта узяць Soul River, поўнасцю ачысціць яго, ад, скажем так, хутчэй за ўсё на яго былі накладзены нейкія абарона ад гэтай пачвары спецыяльна. Туды было закладзена, каб яно не мог яму нашкодзіць. І калі аб'ядналася ў Soul River ўсё ж такі стаў цэлым, і меч фізічнай абалонцы, і яго духоўная частка, чыстая ўжо, яны аб'ядналіся разам, вось толькі тады магчыма было ўвогуле нешта зрабіць. У выніку вось мы і маем. Soul River у адзіным рэжыме разделі. Прыкладна так, толькі я так разумею, што патрэбны той, хто яшчэ і можа яго кантраляваць. І гэта не той, каб шмат істотных, я так разумею. Оп. Амаль. Менш за ўсё я разумею, як мне пазбягаць вось гэтых стрэлаў. Таму што Каін зараз не ў рэжыме бойкі, ён быццам бы проста, звычайная платформінг. І атрымліваецца з-за гэтага рэжыму. Ён працягвае страляць. З-за гэтага рэжыму мне атрымліваецца складанасць у тым, каб ухіліцца, таму што я не ў рэжыме ухілення. Так, мінус адна. План пачваркі ў тым, каб проста нас пахараніць літаральна ў гэтай крэпасці. Ау. Ау. Давай, бей. Няўжо гісторыя скончыцца? Зусім скончыцца. Я думаў, што гэта частка таксама будзе не мець такога сканчэння, як і Soul River. The wheel will turn, the plague
of your kind will be purged from this world, and on that inevitable day, your wretched, stagnant soul will finally be mine. In the meantime, you'd best burrow deep. Now at last, the masks had fallen away. The strings of the puppets had become visible, and the hands of the Prime Mover exposed. Most ironic of all was the last gift that Raziel had given me. More powerful than the sword that now held his soul, more acute even than the vision his sacrifice had accorded me. The first bitter taste of that terrible illusion. Hope. Канец. У выніку мы з чым засталіся? Гісторыя ўсё яшчэ не скончана, але у Кайна з'явілася відавочна, скажем так, калі будзе новая частка, яна можа быць літаральна аб чым заўгодна. Ну, калі мы можам аб ёй увогуле меркаваць. Ось, таму што невядома, зараз быў перазапуск, ну я не перазапуск, ремастер першых двух Soul River, ну, першых двух, абодвух Soul River'аў. І ў выніку, калі студыя вырашыць Creative Assembly, але яны неяк па-іншаму называецца, вылецела з галавы. Ось, калі яны надумаюць зрабіць перавыданне яшчэ і Defiance, гэта будзе файна, можа быць, яны бяруць трошкі грошай, можа быць, яшчэ адну частку зробяць. Серыя вельмі неблагая, я скажу. Маё меркаванне вельмі неблагая. Адзінае, што зноў жа, яна пачатку нулявых. Яна нулявых, пачатку нулявых. Вось, і таму мае такія трошкі месцамі гісторыя не вельмі ўдала распаведзена, але мне падаецца, на яе падмурку можна вельмі крутыя гульні рабіць з гісторыяй. Малайцы, вельмі крутая гульня. Вось, негледзячы на тое, што большасць часткі, канкрэтна ў Defiance у нас было трошкі, мне было такое адчуванне, што ніякага сюжэта не будзе ўвогуле, таму што мы бегалі, проста білі, і неяк ну, і сюжэт не прасоўваўся, неяк адбівак сюжэтных не было, увесь сюжэт мы напіхалі ў канцы. Я такое не вельмі люблю, я люблю, калі сюжэт ён размеркаваны на працягу гульні. Зноў жа, можа быць праблемы распрацоўкі нейкія. Ну, але яго ведаем. Ось, добранька. Гэта не канец стрыма. Мы яшчэ, у мяне ёсць вам адну дэмку паказаць, я у выходныя пабачыў і сам трошкі патыкаў. Вось, нават не дэмка, яна як плей-тэст, яшчэ ранняя альфа нейкая, ну, нейкая дэмка. Вось. А зараз я вам пакажу, называецца All Will Fall. Усё ўпадзе. Зараз мы на яе пераключымся.